Припинок – областная больница. Наступний припинок – медицинская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – медицинская. Автобус рухается по маршруту номер 6. Припинок – медицинская. Наступний припинок – Есенина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Есенина. Припинок – Есенина. Наступний припинок – завулок Есенина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – завулок Есенина. Поважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – завулак Есенина. Наступны прыпынак – Георгіевская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Георгіївська. Припинок – Георгіївська. Наступний припинок – ландшафтная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – ландшафтная. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Прыпынак – ландшафтная. Наступны прыпынак – Стафеева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Стафеева. Прыпынак – Стафеева. Наступны прыпынак – Усходні мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Усходні мікрараён. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 6. Прыпынак – Усходні мікрараён. Наступны прыпынак – дзіцячы гарадок. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – дзіцячы гарадок. Прыпынак – дзіцячы гарадок. Наступны прыпынак – парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак – парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Наступны прыпынак – тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – тэхнічны універсітэт. Прыпынак – тэхнічны універсітэт. Наступны прыпынак – Богданчука. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Богданчука. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак – Богданчука. Наступны прыпынак – завод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – завод.
Припинак – завод. Наступний припинак – Центр молодежной творчести. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинак – Центр молодежной творчести. Автобус рухается по маршруту номер 6. Припинок – Центр молодежной творчести. Наступний припинок – зеленая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – зеленая. Припинок – зеленая. Наступний припинок – мокра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – мокра. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Припинак – мокра. Наступний припинак – проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – проспект Машерова. Припинок – проспект Машерова. Наступний припинок – ЦУМ. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – ЦУМ. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок – ЦУМ. Наступний припинок – Леніна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Леніна. Припинок – Леніна. Наступний припинок – сквер Іконнікова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – сквер Иконникова. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок – сквер Иконникова. Наступний припинок – площа Ленина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – площа Ленина. Припинок – площа Ленина. Наступний припинок – парк 1 мая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – парк 1 мая. Автобус рухается по маршруту номер 6. Припинок – парк 1 мая. Наступний припинок – пригородний вокзал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – пригородний вокзал. Припинок – пригородний вокзал. Наступний припинок – республіканське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – республіканське. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые проездные билеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак – республіканскае. Наступны прыпынак – Баброва. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Боброва.
Припинак Боброва. Наступний припинак Карасёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Карасёва. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак Карасёва. Наступны прыпынак Асіпенкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Асіпенкі. Прыпынак Асіпенкі. Наступны прыпынак Добрая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Добрая. Прыпынак Добрая. Наступны прыпынак Гарадская бальніца нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Гарадская бальніца нумар 1. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Гарадская бальніца нумар 1. Канцавы прыпынак.